Дзень, шаноўныя сябры. Сёння мы з вамі пагаворым і ўспомнім выдатнага беларускага пісьменніка Ніла Гілевіча. У гонар паэта студэнты вырашылі стварыць арт-групу «Кантора». Менавіта пад такой назвай у канцы 80-х быў выдадзены зборнік гумару і сатыры Ніла Гілевіча. І зараз я хачу запрасіць на гэту пляцоўку арт-групу «Кантора». Вы шумите, шумите, надо мною бярозы, колыхайте, люляйте свой напеў векавы. А я лягу, прилягу край гасцінца старога на духмяным пакосе недаспелой травы. А я лягу, прилягу край гасцінца старога на духмяным пакосе недоспелой травы. А я лягу, прилягу край гасцінца старога, головой на погора, на высокий курган. А я лягу, прилягу край гасцінца старога, я здорожился трохи, я хвилинку посплю. А я лягу, прилягу край гасцінца старога, я здорожился трохи, я хвилинку посплю. Я здорожился трохи, я хвилинку посплю. Я хвилинку посплю. Ох, да. Які ж цудоўны верш напісаў Ніл Гілевіч. А якая песня прыгожая атрымалася! Сапраўды, ну аж з галавы не выходзіць. А я лягу, прылягу. Край гасцінца старога, я здорожился трохи, я хвилинку посплю. Ох, ох, добра ляжым. Ой, паслухайце, а гледачам, мабыць, таксама хочацца. Неёмка стала. Дык, может, мы их до сябе паклічам? Пачакай. Трэба спачатку пазнаёміцца хутчэй, разлягліся хутчэй, хутчэй, хутчэй. Сябры, сёння разам з вамі арт-група «Кантора»! Дазвольце прадставіць удзельнікаў калектыву. Антось і Пятрусь Кудзеля. Бандысь Папруга. Дед Архип. Дедка Микола. Пакула аж да пола! Франтишек Ведьмак Лысогорский. Я Франтишек, я Ведьмак! Лысогорский. Ну и я, Адась Абабак. Вы ў мяне запытаеце, Адкуль такія прыгожыя імёны? А я адкажу. Гэта сапраўднае імя Нінел Гілевіч. Вы ў мяне запытаеце. Нінел? А я адкажу. Нінел. Справа ў тым, што на пачатку свайго жыцця Нінел Гілевіч пісаўся, друкаваўся пад гэтым імям. Бацька назваў яго ў гонар Леніна. Вы мяне зноў запытаеце. Леніна? А я адкажу. Леніна. Калі пачытаць Ле, не, наадварот, То атрымаецца? Нінел. Гэта пазней аўтар друкаваўся і стаў Нілам Гілевічам. Любоў да роднага краю. Трагедыя вайны, гісторыя радзімы, тэма беларускай мовы. Вось асноўныя тэмы яго творчасці. Але ён быў не толькі змагаром за беларускае, ён вельмі цаніў людзей з добрым пачуццём гумару. Ён нават вершы прысвяціў. Называецца «Приват анекдотчики». Виват вам, анекдотчики! Майстры стихопроводчики! Хотели вы ці не, сягоння вы в цане. Свет хворы на дэпрэсію, а вашую прафесію, ваш стихотворны чын не замяніць нічым. Душа, понятие ж моўнае, галоўнае, уметь пустить у ход найноўшы анекдот. Виват вам, анекдотчики! Хай чэрапцы кадобчыкі дрыжаць, каб добры быў на страванне ўплыў. Што сэрца разрывалася ад слова, так здаралася. Але ж ніводнага, ад анекдотнага! Ну, сябры, а ці ёсць паміж вас анекдотчыкі? Ну, я могу. Жили-были у батьки три сына, а свои хаты сдавали. Адзін другому кажа: «А ці не вып'еш ты са мной па кілішку?» А другі адказвае: «Да не магу, браце, па трох прычынах. Па-першае, гэта шкодзіць здароўю. Па-другое, мне доктар забараніў. А па-трэцяе, дык а я і так ужо п'яны». О, едзе шафёр. У адной руцэ трымае руль, другой абдымае дзяўчыну. Раптам яго спыняе міліцыянер. Што ты робіш? Двума рукамі трэба. Да я сам ведаю, што двума рукамі трэба, а машынай хто кіраваць будзе? Адзін у другога пытае: Якая мова ў свеце самая складаная? Кітайская ці іўрыт? Беларуская. Чаму? Таму што палова беларусаў дагэтуль яе не могуць вывучыць. І сказаў Бог малпам: «Злазьце з дрэў, вучыцеся, станавіцеся людзьмі». Частка малпаў злезла з дрэў, а частка засталася. І спытаў Бог: «Чаму ж вы не злазіце з дрэў?» А малпы яму адказалі: А мы не понимаем ваш белорусский язык. Спыніцеся! Вам смешна? А Ніл Гілевіч аб гэтай праблеме пісаў і ў мове, і ў музыцы, нават у танцы. Так, хуценька, прыбярыце гэта ўжо. Давайте, давайте. Выходзьце да мяне, выходзьце. Станавіцеся каля мяне ў паўкола. Хуценька, ну. Моладзь з першага раду таксама выходзьце да нас. Давайте, давайте, давайте. Дапамажыце мне, пастаўце моладзь у паўкола. Давайте, давайте. Ось, добра. Так, галоўнае, вы не пужайцеся. Трошачкі размесціцеся. Не пужайцеся, зараз я ўсё растлумачу. Якая праблема існуе і ў мове, і ў музыцы, і ў танцах. І ось на прыкладзе танцаў і ўсё растлумачу. Я буду паказваць, а вы будзеце як мага лепей паўтараць. Зразумелі? Так. І так, урок сучаснага танца. Музыку! Танец не вельмі складаны на гулі. Станьце нагамі, таўчыце памост. Скончыўшы, совайте перадам рукі, быццам бы кігі партнёр пад нос. Твар пажадана зрабіць абалдзелы. Цэніцца зараз умение балдеть. Чэрава, чэрава больш энергічна. Сцёгнамі, сцёгнамі больш весялей. Куды гэта варта? Кінь сарамлівасць на сметнік скарэй! Кубікам, кубікам твой назад! Хлопчыкам, хлопчыкам марш весялей! Прэч сарамлівасць і цноту да д'ябла! Секс расправляйте, партнёры смелей! Пяцямі назад! Крэсламі больш весялей! Так і таўчыце, танцуйце, віхляйце! Я няплоха засвоілі ўрок. А заўтра на танец хай прыйдуць і дзеці. Трэба скіраваць у будучы зрок. І вы бачыце? Вы бачыце? І чаму мы дзяцей вучым? Чаго маўчыце, а? Сорамна, да? Сорамна стала. Сорам. Я згодзен з Гілевічам. Ну, трэба звяртацца да нашага, роднага, беларускага. Прапаную польку! Ну а зараз баклав! Ой, але ж і сапраўды, пасля беларускіх скокаў душа раскрываецца і закрывацца не хоча. Дык гэта ж цуда сапраўднае! Архіп, яна так песню просіць. А, вот, добра, пошла! Жаўраночка, жаўраночка, люди гляньте, жаўраночка, першая, найпершая, вясны летнім днём. Як яна трапечацца, не бачыце, не бачыце, і кажаце насмешліва, відаць, прысніўся сон. Адкуль ёй быць, калі яшчэ мароз цярплівы тячэ, і сінюю спешную песенкой зарана жаўранцы ляцей. Адкуль ёй быць, калі яшчэ мароз сярдуе і пячэ, зарана, рана жаўранцы ляцей. Хацелася. Мы ж гадзіну назад у сталоўцы былі. Ну, гэта ўсё Гілевіч. Роман «Родные дети», отступление пятое, кулинарное. Калі яго прачытаеш, еси раз 8 на дзень, а мо болей. Вспоминаю, сліна цячэ. Разумею. Сам ужо тыдзень пад ураджэннем хаджу. У! А хочаце, вам прачытаю? Да, бачу, хочаце. Ну, тады слухайце уважна. Ніл Гілевіч, роман «Родные дети». Отступление пятое. Кулинар. Что наша закусь у пашане, у знатоков застольных страв, об этом Хороша Гилевич в своим романе написал. Вось ты ў гасцях, і нават слоўца табе сказаць няма калі. Венделінку. З водарам ядлоўца. Мяцеж зараз пад вас крылі. Гей! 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 А побач зірк, як цуд, як казка, з каляндры, з перцам, з часнаком. Глядзіць, Вясковая каўбаска. Таксама ўвітая дымком. Калі да пану, да вантрабянкі цягаць стамілася рука. Усё, сказаў. На гэтым дзякуй. А на абрус нясуць бліны. І к ім мачанку верашчаку з наборам рэбрачак свіных. Усё. Не здыхацца. Падпёрла. Не іначай крушня камяню. А перад носам ставяць цёрла гарачых, тлустых. Калдунов! Калдун. Духмяны! Самавіты! У масле ўсмяглы, а паўзверх Смятанкай свежаю паліты! Ну што, ізноў глядзіш, як звер? Калдун духмяны, калдун самавіты, у масле гарачы, смятанкаю паліты. Калдун духмяны, калдун самавіты, у масле гарачы, смятанкаю паліты. Калдун духмяны, калдун самавіты, у масле гарачы, смятанкаю паліты. І адчуваеш, няхай хоць згэтуль у труну, а не зганьбуеш, не стрываеш, дасі прытул і калдуну. І цмокні ручку гаспадыні, каб сонцам пырснула яна, а ўскінь яшчэ, а то астыне. Ускінь на сэрца! Калдуна! Калдун! Калдун духмяны, калдун самавіты, у масле гарачы, смятанкаю паліты. Калдун духмяны, калдун самавіты, у масле гарачы, смятанкаю паліты. Сябры, яшчэ раз хочацца нагадаць, што сёння разам з вамі арт-група «Кантора»! Творчая ініцыятыва прысвечана выдатнаму беларускаму пісьменніку Нілу Гілевічу. І, конечно ж, сёння як мага больш хочацца расказаць пра яго. І таму Прапануем гульню. Умовы наступныя. Мы вам задаем пытанне пра Ніла Гілевіча і даем тры варыянты адказу. Хто першы падыме руку, той і адказвае. Калі адказ будзе правільны, ён атрымае ў падарунак Сатырычны верш Ніла Гілевіча. Але папярэджваю. З месца выкрыкваць нельга. І адказаць можна толькі адзін раз, калі паднялі руку. Зразумела? Не чую? Так! Вось добра. Тады пачынаем. Першае пытанне. Першы апублікаваны верш Ніла Гілевіча называўся Яблынька, грушка, сліўка. Так, не бачу рук. Ну, вось так, добра, калі ласка. Яблынька. Яблынька. Увага! Правільны адказ. Яблынька. Вы атрымоўваеце сатырычны верш Ніла Гілевіча. А мы ідзем далей. Другое пытанне. Акрамя літаратурнай і навуковай працы Ніл Гілевіч займаўся Эканомікай, Палітыкай. праграміраваннем. Вось бачу першае. Палітыка. Палітыка. Ну, зараз даведаемся. Увага, правільны адказ. Палітыкай. О! Вы таксама атрымоўваеце сатырычны верш Ніла Гілевіча. Ну, а мы ідзем далей. Трэцяе пытанне. Першая прафесія Ніла Гілевіча. Настаўнік. Паштальён. Сакратар. Так, ну-ка, дзе рукі? А так, вось. Настаўнік. Настаўнік. А зараз увага, правільны адказ. Паштальён. На жаль, сатырычны верш вы не атрымоўваеце, а атрымоўваеце апладысменты канторы. Добра, працягваем далей. Чацвёртае пытанне. Сваім лепшым творам Ніл Гілевіч лічыў Раман «Родныя дзеці». Зборнік гумару і сатыры «Кантора». Зборнік вершаў «На флейце самоты». Так, ну-ка. Вось так, калі ласка. Кантора. Зараз мы даведаемся, ці правільны гэта адказ. Раман «Родныя дзеці». Але ж, на жаль, таксама вы застаецеся без верша, але з апладысментамі канторы. Увага, сябры, апошняе, пятае пытанне. На які з вершаў Ніла Гілевіча была напісана песня? Мой лёс каханне. Я хаджу за каханым. Не сумуй, не тужы. Так, з месца не крычым. Ніна Вось так. Канстанцінаўна знае. Я хаджу за каханым. Я хаджу за каханым. А зараз увага, правільны. Мой лёс каханне. Не сумуй, не тужы. Я хаджу за каханым. Як вы ўжо зразумелі, усе тры варыянты былі правільныя. Таму вы атрымоўваеце адразу два падарункі. Сатырычны верш Ніла Гілевіча і апладысменты канторы. Сябры, як вы ўжо зразумелі, на вершы Ніла Гілевіча было напісана шмат песень. І тады, толькі сёння, і толькі для вас арт-група «Кантора» прэзентуе свой новы хіт на верш Ніла Гілевіча «Я беларус». Пад вашы апладысменты. Я беларус, я нарадзіўся на гэтай казачнай зямлі, дзе між лясоў і пушчаў дзікіх апеку прашчуры жылі. Я беларус, я ганаруся, што маю гэтае імя. А добрай славе Беларусі у свеце знаюць нездарма. Я беларус, і я шчаслівы, што маці мову мне дала, што родных песен пералівы і блізку чую іздаля. Я беларус, і хоць сягоння яшчэ малы, але скажу, я родам з племя непакорных і пра бяду не задрыжу. Я родам з племя непакорных і пра бяду не задрыжу. Сябры, сёння разам з вамі былі Антось і Пятрусь Кудзеля, Бандысь Папруга, Дзед Архіп, Мікола Светка, Францішак Вядзьмак. Лысогорский. Илья Адась Абаба. А разам мы арт-група.